У Магілёве затрымалі чалавека, які падазраваецца ў двайным забойстве. Ён сам прызнаўся ў злачынстве, яму прад'явілі абвінавачванне. У Магілёве ў пад'ездзе дома па вуліцы Габраўская знайшлі целы двух мужчын з прыкметамі гвалтоўнай смерці. По заключению экспертов, смерть наступила от кровопотери в результате полученных колото-резанных ранений. Работа по горячих следах хутка дала свои выники. По подозрению в совершении тяжкого преступления был задержан могилевчанин, житель данного подъезда 1980 года рождения, который признался в содеянном и пояснил, что преступление совершил в состоянии алкогольного опьянения на почве личных неприязненных отношений. Призначены шэраг экспертыз расследавання працягваецца затрыманаму прад'явілі абвінавачванне ў забойстве двух чалавек. У адпаведнасці з крымінальным кодэксам за гэта прадугледжана пакаранне аж да выключнай меры. Андрэй Шуляк, Сергей Карпякоў, Дзяніс Бутылін, навіны рэгіёну.